Аўтобус рухаецца маршрутам нумар 75. Наступны прыпынак мікрараён 21. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Мікрараён 21. Наступны прыпынак вуліца Макаёнка. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вуліца Макаёнка. Наступны прыпынак вуліца Свірыдова. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вуліца Свірыдова. Наступны прыпынак універсам Бранскі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Універсам Бранскі. Наступны прыпынак вуліца Нагорная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вуліца Нагорная. Наступны прыпынак аўтобусны парк нумар 6. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Аўтобусны парк нумар 6. Наступны прыпынак прадпрыемства Каштан. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прадпрыемства Каштан. Наступны прыпынак пераезд. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Пераезд. Наступны прыпынак вуліца Аранжарэйная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вуліца Аранжарэйная. Наступны прыпынак механічная вуліца 1. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Механічная вуліца 1. Наступны прыпынак механічная вуліца 2. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Механічная вуліца 2. Наступны прыпынак механічная вуліца 3. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Механічная вуліца 3. Наступны прыпынак новае жыццё. Канцавы. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Канцавы прыпыначны пункт новае жыццё. Калі ласка, пакіньце салон аўтобуса.